Напярэдадні ночы з 29 на 30 кастрычніка у сумную гадавіну чорнай ночы 37-го года, калі на Беларусі былі расстраляныя больш за 100 прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі, мы аддаем пашану памяці усім ахвярам сталінскага рэжыму. Тут, у двары віленскага дома настаўнікаў, мы ўзгадваем расстралянага разам з іншымі ў тую ноч беларускага педагога, заснавальніка педагагічнай беларускай навукі Іосіфа Пятровіча Каранеўскага. Яго жыццё цесна звязанае з Вільняй, таму што ён навучаўся ў Віленскім настаўніцкім інстытуце. У 20-е гады мінулага стагоддзя ён стаяў ля вытокаў беларускай адукацыі, быў наркамам адукацыі і рэктарам Беларускага дзяржаўнага універсітэта. У свой час у ліку 32 камуністаў Каранеўскі падпісаў ліст да бюро кампартыі з прапановай пачаць актыўную беларусізацыю ў краіне. У 37-м годзе ён быў арыштаваны і у выніку катаванняў быў вымушаны прызнацца ў шпіянажы на Польшчу. У ноч расстраляных паэтаў Іосіф Каранеўскі быў забіты разам з лепшымі прадстаўнікамі беларускай інтэлігенцыі. Гэтая ноч з 29 на 30 кастрычніка напамін таго, што гвалт можа быць бязмежны, невымерны. І такіх начэй у 30-е гады была безліч. Усё пачалося з імкнення чэкістаў знішчыць інтэлігенцыю, таму што народам, які не мае маральных аўтарытэтаў, кіраваць лягчэй. Але з цягам часу ў гэтую крывавую плынь трапілі абсалютна ўсе слаі насельніцтва. Рэпрэсавалі, катавалі, расстрэльвалі сялян, працоўных, прадаўцоў, навукоўцаў, літаратараў, мастакоў, усіх запар. І сёння мы з жахам глядзім. Такія ж рэпрэсіі, такія ж катаванні, такія ж людзі, якіх без віны забіваюць. Шануючы памяць і нашых продкаў, і нашых суайчыннікаў, якія робяцца ахвярамі гвалту, мы будзем рабіць усё, каб спыніць гэтую навалу, каб каты і забойцы былі пакараныя па законе. І мы заклікаем увесь свет дапамагчы беларусам вярнуць на нашу родную зямлю добро і чалавечнасць. Гонар, слава і светлая памяць тым, хто загінуў. Живе Беларусь! Живе! Живе вечно! Живе!